ліцеем звязана вялікая частка майго жыцця. 22 гады таму назад я потрапіла ў ліцэй БДУ. Это самая шчаслівая падзея майго вучнёўска-студэнцкага жыцця. І пасля заканчэння ліцэя самай вялікай марай маёй было вярнуцца сюды працаваць. Это рэдкая мара ў маім жыцці, якая спраўдзілася. І ўжо 14 год я працую ў ліцэі настаўніцай беларускай мовы і літаратуры. 4 гады таму назад я стала загадчыцай кафедры беларускай мовы і літаратуры. Это вялікая адказнасць. Я лічу, што выкладанне гэта камандная праца, праца настаўнікаў, адзінадумцаў, праца вучняў. І для мяне самай галоўнай задачай з'яўляецца захаванне, падтрыманне, памнажэнне каманды. Мне здаецца, што за 4 гады у мяне атрымалася стварыць вельмі добры калектыў людзей, якія разумеюць адно аднога, людзей, якія здольныя вучыцца адно ў аднога. У нас на кафедры працуе 7 чалавек, 6 з іх выпускнікі ліцэя БДУ. Гэта вялікае дасягненне, калі вучні жадаюць вярнуцца у якасці прафесіяналаў, у якасці настаўнікаў у месца, дзе яны сталі асобамі. Калі казаць пра тое, што дазваляе не выгараць, тое, што дазваляе добра рабіць сваю працу, мне здаецца, што ўсё трымаецца на любові і без любові да таго, што ты робіш, без любові да людзей, з якімі ты гэта робіш, без любові да таго, з кім ты гэта робіш, да сваіх вучняў нічога добрага і якаснага атрымацца не можа. Адпаведна, безумоўна, для мяне галоўным сакрэтам з'яўляецца любоў да той культуры, якую я выкладаю. Што дазваляе трымаць сябе ў тонусе? Мне здаецца, што гэта цікаўнасць да таго, што ты робіш, і пастаянны выхад з зоны камфорту. Бок для кожнага новага пакалення ліцэістаў трэба шукаць свой падыход, шукаць нейкія новыя спосабы тлумачыць вядомыя і невядомыя ім ісціны. Адпаведна, для мяне такім спосабам падтрымкі прафесійнай з'яўляецца ўдзел у літаратурным беларускім жыцці ў якасці літаратуразнаўца, у якасці перакладчыка. Зноў жа, адным з такіх фактараў падтрымкі культурнай для мяне некалькі год таму стала супраца з Купалаўскім тэатрам. У Купалаўскі тэатр у якасці перакладчыка я патрапіла па запрашэнні Мікалая Мікалаевіча Пенігіна. Для мяне гэта быў вялікі гонар, бо я лічу, што гэта найлепшы беларускі рэжысёр на сённяшні момант. І вось ужо 3-й раз я выступаю ў якасці перакладчыка для Купалаўскага тэатра. 25 студзеня запрашаю ўсіх на прэм'еру на камернай сцэне Купалаўскага тэатра. Адбудзецца паказ спектакля «Ураджай» Паўла Прэшко, акурат у маім перакладзе, у пастаноўкі Дмітрія Цішко. У 2019 годзе мне б хацелася ўрэшце знайсці час для таго, каб скончыць монаграфію, прысвечаную знакавым постацям і знакавым творам беларускай літаратуры. Для мяне гэтая монаграфія, гэта кніга, своеасаблівае падагульненне, сістэматызацыя таго вопыту, тых размоў, якія я са сваімі вучнямі вяла на працягу апошніх 13 год у сваёй вучэбнай аўдыторыі. Для мяне БДУ, найперш ліцэй БДУ, гэта месца, якое мяне зрабіла. Гэта самае важнае месца майго жыцця, месца, дзе я стала асобай, дзе я навучылася вучыцца, дзе я навучылася працаваць. Урэшце, месца, якое 22 гады мяне трымае.